Прывітанне, дарагія сябры, з вами Андрэй Хаданович, і мы зноў гаворым пра перакладчыцкую майстэрню наўздагон чацвярговаму занятку, які на гэтым тыдні быў прысвечаны французскай літаратуры. Ва ўсёй яе шырыні старафранцузскай, сярэднявечнай і сучаснай, ва ўсёй шырыні жанраў, паэзіі, прозе і нават драматургіі. Да ўсяго мы датыкнуліся. Размова адбылася у фармаце, можна сказаць, дыялогу пакаленняў. Жывы класік, бліскучы мэтр беларускага перакладу знайшоў час і пагадзіўся з намі пазаймацца, паказаць сёе-тое з таго, што умее і робіць, і разам з усімі паслухаць, падзяліцца досведам з навучэнцамі і навучэнкамі. Навучэнкамі былі Яна Гультяева і Лізавета Чыш, мэтрам быў Зміцер Колас. Прашу любіць і шанаваць. Ён будзе прысутнічаць на сённяшняй справаздачы сваімі перакладамі, арыгіналы якіх пагадзіліся агучыць нашыя навучэнкі. Зміцер Колас, які перакладаў Франсуа Рабле, і Зміцер Колас, які перакладаў класікаў экзістэнцыялістаў 20-го стагоддзя Жана-Поля Сартра і Альбера Камю. Зміцер Колас, які перакладаў песню пра Раланда, сярэднявечны гераічны эпас, і Франсуа Віёна. Уласна кажучы, з Віёна, з вашага дазволу, і пачнем. Бліскучая балада ісцін на выварат, ершысты, іранічны, крытычны назіральнік сваёй эпохі, трагічнай эпохі стогадовай вайны, які не верыць у словы, які перарос сваю эпоху, яна яго не задавальняе, але як жыць па-новаму ён яшчэ не ўсведамляе. Віён іранізуе з усёй той рыторыкі, якую мае навокал. Адсюль ісціны на выварат. Послухайте оригинал. François Villon, Ballade des contre-vérités. Il n'est soin que qu'un enfant, ne service que d'ennemi, ne mâcher qu'une bouteille de fond, ne forguer que d'homme endormi, ne clémence que félonie, n'assurance que de peureux, ne foi que d'homme qui renie, ne bien conseiller qu'amoureux. Il n'est engendrement qu'un boin, ne bon bruit que d'homme banni, ne rit qu'après un coup de poing, ne lot que d'être maître ennemi, ne vrai amour qu'une flatterie, n'encontre que de malheureux, ne vrai rapport que menterie, ne bien conseiller qu'amoureux. Ne tel repos que vivre en soin, n'honneur porter que dire fi, ne soit vanté que de faux coins, ne santé que d'en bouffi, ne haut vouloir que coardit, ne conseil que de furieux, ne douceur qu'une femme étourdie, ne bien conseiller qu'amoureux. Voulez-vous que Verté vous dit, il ne jouait qu'une maladie, l'être vrai qu'une tragédie, lâche homme que chevaleureux, horrible son que mélodie, ne bien conseiller qu'amoureux. Балада, якая мае сваю строгую будову. 3 рэгулярныя страфы і скарочаная пасылка, віртуозна рыфмаваная наскрозь, не толькі ўнутры страфы, але і паміж строфамі. Фактычна на 2 рыфмах збудаваны увесь твор. Напрыканцы у пасылцы яшчэ схаваны акраверш, які стварае перакладчыку задачку
Віён у арыгінале пішацца праз 6 літар, і гэтыя 6 літар задаюць пачаткі радкоў. Па-беларуску 4. Нешта трэба з гэтым рабіць, і перакладчык ад шчодрасці дадае F і R. Гэта пачатак імені Франсуа, гэта мова і краіна Францыя, якую прадстаўляе паэт, па-мойму, здорава. А як арганічна ліецца верш, мяркуйце самі. Балада «Ісцін на выварат». Б'юць лынды, як пустое бруха, чакаюць звады ад сяброў. Найлепшая еда – баўтуха, ліслівасць, шчырая любоў. Ці ж варта ёсць без добрых сноў? Раскажа хлус усё без зману. Вар'ят, вось скарбнік мудрых слоў. Разважны ж толькі закаханы. Пяшчотна любіць толькі шлюха, сумленны не аддасць даўгоў, спявае лепш за ўсіх рапуха, багаты любіць беднякоў, арэх лепш грызці без зубоў. Злачынец, варты ў нас пашаны, запальвае рахманасць кроў, разважны ж толькі закаханы. У спёку завіруха, спаць лепш за ўсё. Сярод клапоў смяецца той, у каго скруха, каго б'е трасца, той здароў. Парад чакаюць атаслоў, псуе нам шанцаванне планы, каб падтрымаць, крычаць далоў. Разважны толькі закаханы. Вам ісціны патрэбны зноў? Іх я паведаміць гатоў. Ёсць грошы толькі ў жабракоў, нягоднік рыцар без заганы, франт той, хто ходзіць без штаноў. Разважны толькі закаханы. Кажучы пра песню пра Раланда, перакладчык спыняецца на праблеме захавання формы. Як захоўваць строфы, так званыя лесы альбо тырады, як іх яшчэ называна, звязаныя скразным галосным гукам, не рыфмай, але асанансам. Але гэты асанансны канчатак ёсць у кожным радку. Нашае вуха не зусім звыклае да гэтай формы, таму перакладчык як бы узмацняе прыём на пачатку перакладу, дакручвае гэтыя асанансы да поўнафарматных рыфмаў, як гэта робіцца ў першай страфе, глядзіце. 7 год наш Карл, вялікі імператар, вядзе вайну ў Іспаніі зацята, скарыў ён горны край увесь да мора, не ўстояў перад ім ніводзін горад, ніводзін замак, паліўся муры, і толькі ў Сарагосе на гары кароль Марсыль трымае абарону, ён служыць Магамету і Аполлону, не ўнікне нехрысць кары і праклёну. Але потым, як бы бліжэй да сярэдзіны, перакладчык бярэ сабе ў рукі і вяртаецца да сярэднявечнай арганічнай формы. Вось яны, законныя асанансы ў лесе-тырадзе. Там сарацыны, мовіў Аліўе. Вы столькі іх не бачылі нідзе. Іх 100 000, кожны пры шчыце, у шаломах і кальчугах яны ўсе, з кап'ём ці дзідай вострую ў руцэ. Тут будзе бой, як не было яшчэ. Хай сілы Бог вам дасць і зберажэ. Трымайцеся, і мы ворагаў паб'ем, французы ў адказ не падвядзем, мы ўсе ў баі прыняць гатовы смерць. Уся страфа на адным галосным гуку, як вы слушна заўважылі, слухаючы мяне. Трэці аўтар з абсалютна іншай эпохі і паэтыкі, якога паказаў перакладчык, Рэмон Кіно, бліскучы патафізік, іронік, постсюррэаліст і сучаснік і паплечнік французскіх абсурдыстаў, іранічны, гуллівы, эксперыментатар, аматар вывернуць штампы, і тут ён працягвае сярэднявечную лінію Франсуа Віёна. Таму верш, які вы пачуеце, дзесьці наследуе гэтай баладзе «Ісцін на выварат». Рэмон Кіно прыслухоўваецца да штампаў,
Глухая ноч, але дзе глухая, там і сляпая, а далей абгульвае эпітэт немы, і ўрэшце усе робяцца ў яго калекамі, усе скалечаныя. Так схаваны паміж словамі абсурд выводзіцца на паверхню і робіцца сапраўды завершаным у сваёй абсурднасці. Паслухайце арыгінал. Sourde est la nuit, l'ombre, la brume, sourd est l'arbre sur le caillou, sourd est le marteau sur l'enclume, sourde est la mer sur le hibou, aveugle la nuit est la pierre, aveugle l'herbe et les épis, aveugle est la taupe sous terre, aveugle un noyau dans le fruit. Muette la nuit et la misère, muets sont les champs et la prairie, muette est la clarté de l'air, muet le bois, le lac, le cri. Infirme est toute la nature, infirme sont bêtes et rocs, infirme est la caricature, infirme l'idiot qui débloque. Mais qui voit, qui entend, qui parle? Глухая ноч, глухія цені, глухія травы і лясы, глухія ўдары звону ў сцены, глухія гукі і галасы. Сляпая ноч, сляпыя совы, сляпы ў зямлі сляпое крот, сляпы камень, сляпыя словы, сляпы ў сляпога дрэва плод. Нямая ноч, нямыя ветры, нямы на небе маладзік, нямыя спевы ў паветры, нямыя нівы, немы крык. Скалечаны звяры і людзі, скалечаны ўвесь сусвет. Скалечаны шарш гэты будзе, скалечаны лухту вярзе. Але хто чуе, бачыць, кажа. Другая частка занятку, як заўсёды разам з запрошаным госцем абмяркоўваем спробы перакладу, і яны былі не абы-якімі. Прынамсі, Лізавета амбітна падступілася да французскай нобелеўскай лаўрэаткі, да Ані Эрно, да яе жанчыны, напісанай у 1987. Нобелеўскую прэмію аўтарка атрымала ў 22-м з шведскім акадэмічным вердыктам за мужнасць і клінічную вастрыню, з якімі яна раскрывае карані, адчужанасць і калектыўнае абмежаванне асабістай памяці. Трэба сказаць, што яшчэ да таго, як гэта зрабілася трэндам, да прысуджэння ў 21-м Уладзь Гарбацкі пераклаў невялічкую аповесць «Падзея», якая была надрукаваная, а Лізавета працягнула яго справу з жанчынай. Што праўда, аўтарка перакладчыца толькі на пачатку шляху і адразу была агарошана шэрагам слушных заўвагаў з боку беларускага мэтра перакладу. Гэтыя заўвагі датычыліся слушнай ці неслушнай перадачы фразеалагізмаў, напрыклад, якія перакладчыца перадае па частках. Усе прысутныя звярнулі ўвагу, як пераклад набірае аб'ёму, бо перакладчыца дагаворвае за аўтарку там, дзе яна звышлаканічная. Часам перакладу не хапае стылістычнага кантрасту між элементамі, тое, што па-французску зубастае, па-беларуску згладжваецца. Часам не хапае, як Гюстаў Флабер калісьці казаў, аднаго уласцівага сапраўднага слова, замест якога ўжываецца некалькі кампенсуючы гэта, але гэта не зусім тая кампенсацыя. Так, напрыклад, пра бабулю, якая «faisait la loi». У перакладзе з'яўляецца «Мая бабуля паважала закон, таму выхоўвала сваіх дзяцей з дапамогай крыкаў і пабояў». Гаворка не
у тым, што яна паважала закон, а ў тым, што яна сама была законам у доме. Яна любіла весці рэй. Дрэсэ ўжываецца па-французску і нават бярэцца ў дзвюкосе, ці нейтральная стылістычна выхоўвае, пасуе тут. Хутчэй яна муштравала сваіх дзяцей крыкам і кухталямі. Яшчэ адзін нарманскі, так бы мовіць, прыклад. На нарманскай мове, цытую пераклад, слова «амбіцыі» азначае боль растання. Там гаварылі, што нават сабака можа памерці ад амбіцый. Ну, аўтарка піша па-французску, не па-нарманску, таму хутчэй у Нармандыі слова «амбіцыі» азначае тое і тое. А стылістычны смак мы адчуем, дасягнем чагосьці такога, сказаўшы, скажем так, як той казаў, ад амбіцый сабака здох. Прынамсі так падчас абмеркавання параіў мэтр. Ну і часам перакладаючы добра матэрыяльна як бы уявіць тое, што ты перакладаеш, бо аўтарка трапная, верная, слушная ў дэталях. Чытаем беларускі чарнавік, яна заварочвала каўняры і абшэўкі кашуль, каб яны служылі даўжэй. Заварочвала абшэўкі кашуляў. Вось уласцівае адно дакладнае слова, якога бракуе. Яна пераніцоўвае каўняры і кашулі, каб яны служылі двойчы. Ці не так рабілі эканомныя і беражлівыя ва ўсе часы. Другая ўдзельніца майстэрні прапаноўвала адразу два жанры, таму мы размаўлялі пра п'есу Франсуа Анры Сулье і Мары Гюля «Ровар дзеля свабоды», п'есу, апублікаваную ў дзеяслове, але заўсёды можна і варта вярнуцца і нешта паправіць, асабліва калі няма адчування ідэальнай завершанасці, нейкая глухая незадаволенасць гложа. А на дэсерт перакладчыца Яна Гультяева прапанавала пару вершаў Жака Прывера, фантастычнага, разняволенага, гуллівага бунтара супраць сухога мёртвага слова дзеля жывой размоўнасці, разбуральніка штампаў. Як адбываецца ў мудрым і сумнаватым вершы пра вартаўніка маяка, які любіць птушак, спрабуе іх уратаваць, але глядзіце самі, што з гэтага выходзіць. Вось арыгінал. Jacques Prévert, le gardien du phare aime trop les oiseaux. Des oiseaux par milliers volent vers le feu. Par milliers ils tombent, par milliers ils se cognent, par milliers aveuglés, par milliers assommés, par milliers ils meurent. Le gardien ne peut supporter de choses pareilles. Les oiseaux, il les aime trop. Alors il dit, tant pis, je m'en fous. Et il éteint tout. Au loin, un cargo fait naufrage. Un cargo venant des îles. Un cargo chargé d'oiseaux. Des milliers d'oiseaux des îles. Des milliers d'oiseaux noyés. А чарнавік перакладу гучаў наступным чынам. Дазорца маяка вельмі любіць птушак. Птушкі тысячамі ляцяць на святло. Тысячамі яны падаюць, тысячамі разбіваюцца, тысячамі слепнуць, тысячамі глухнуць, тысячамі яны гінуць. Дазорца не можа такога трываць. Птушак ён моцна любіць. Таму ён кажа, хопіць, было не было. І гасіць святло. Удалечыні церпіць крушэнне грузавы карабель, карабель, што плыве з астравоў, карабель, што вязе птушак, тысячы экзатычных птушак, тысячы затанулых птушак. Істотная праца зроблена, бачна, што перакладчыца старалася, але пакуль у нас месцамі адчування сумленна зробленага
падрадкоўніка. Птушкі тысячамі, і гэтая тысячамі ва ўскосным склоне цягнецца і перагрувашчвае, пераабцяжарвае канструкцыю. Тысячы птушак ляцяць на святло, і працягваем. Тысячи падают, тысячи разбиваются, тысячи слепнуть, тысячи глухнуть, тысячи гинуть. Дозорца не можа такога трываць, дозорца не можа болей трываць. Так ён любіць птушак. Далей як бы перакладчыца спрабавала адзін асананс выцягнуць у паўнавартасную рыфму, але для Прывэра істотнейшыя стылістычныя гульні. Таму ён кажа, хопіць было не было і гасіць святло. Таму ён кажа, гары яно гарам і гасіць святло. Плён нашай калектыўнай творчасці мазгавога штурма, по-мойму, ключавы стылістычны момант. Гары яно гарам і гасіць святло. А ўдалечыні разбіваецца карабель, карабель, што плыве з астравоў, карабель, што везе птушак, тысячы экзатычных птушак, тысячы затанулых птушак. Хатняй працай засталося дакруціць фінал да той стадыі, якую ўжо набыў верш на пачатку і ў сярэдзіне. Заінтрыгавана і, думаю, не толькі я, а чакаю, што з гэтага выйдзе. Як мы ўсе чакаем Ані Арно, Жака Прывэра ў новых беларускіх публікацыях. Майстэрня працуе далей да новых сустрэчаў, да новых справаздачаў будзьма на сувязі. Да пабачэння.